Вітаю вас! Сёння нядзеля 2 красавіка. У эфіры тэлеканала Віцебск выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу гадзіны гаворым пра самыя заўважныя падзеі мінулай сямідзёнкі. У студыі Вольга Шмаргун. Глядзіце ў праграме. Вывучыць праблемы развіцця рэгіёнаў і выпрацаваць меры актывізацыі эканамічнага росту. Рабочыя групы некалькіх міністэрстваў Беларусі працавалі ў Віцебскай вобласці. Уважлівая работа са зваротамі грамадзян. Кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Беларусі Наталья Качанова прыняла ўдзел у пасяджэнні Докшыцкага райвыканкама і наведала адно з прадпрыемстваў раёна. Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. У Віцебску моладзь дзвюх краін наладзіла адкрыты дыялог. У Лёзні раёны падпісалі дагавор аб супрацоўніцтве. Аддзяленне дзённага прабывання для пенсіянераў адкрылася ў вёсцы Шапечына Віцебскага раёна. Заняткі па інтарэсах тут знайшлі дзесяткі людзей сталага ўзросту. Стартаваў чэмпіянат Беларусі па футболе. Напярэдадні футбольны клуб «Віцебск» правёў сустрэчу з балельшчыкамі. Інвестыцыі, працоўныя месцы і высокая заработная плата ў Віцебскай вобласці, як і ў астатніх рэгіёнах Беларусі, працуюць рабочыя групы Мінэканомікі, Мінпрацы і Міністэрства архітэктуры і будаўніцтва. Яны створаны спецыяльна для вывучэння праблемных пытанняў развіцця і выпрацоўкі аператыўных і стратэгічных мер па актывізацыі эканамічнага росту рэгіёнаў. Асаблівая ўвага раёнам, іх развіццю з улікам канкурэнтных пераваг. Удзельнікі рабочых груп сустрэліся з кіраўніцтвам Віцебскай вобласці і з прадстаўнікамі арганізацый, у тым ліку прыватнага бізнесу, а таксама наведалі некалькі прадпрыемстваў рэгіёну. Наиболее такая, может, куст проблем – это, конечно, сельское хозяйство. Реализуется целый пакет документов, подписанный главой государства по поддержке этой отрасли. Это не одна из тех отраслей, которые, ни одна из отраслей не получила столько поддержки, как сельское хозяйство. В прошлом году подписан целый пакет документов, и вот здесь действительно надо смотреть, работать, искать резервы, как повышать эффективность сельского хозяйства и сельхозорганизаций. Результатом рабочих групп будет формулировка системных предложений, которые будут рассмотрены в правительстве, конечно же, с участием премьер-министра. На сумесным пасяджэнні рабочай групы прадстаўнікоў мясцовай улады і бізнесу абмяркоўвалі і актуальныя тэмы высокай закрэдытаванасці рэальнага сектара эканомікі, праблемы прыцягнення замежных інвестыцый і рэалізацыю ў рэгіёне шэрагу буйных сацыяльна значных праектаў. У Віцебску падвялі вынікі рэалізацыі трохбаковага пагаднення паміж аблвыканкамам, саюзам наймальнікаў і аб'яднаннем прафсаюзаў. Супрацоўніцтва, накіраванае на забеспячэнне сацыяльна-прававых, працоўных і эканамічных гарантый насельніцтва, прыносіць плён. У 2016 годзе была працягнута праца па стварэнні новых вытворчасцяў, мадэрнізацыі прадпрыемстваў і павышэнні эфектыўнасці іх працы. Валавы рэгіянальны прадукт рэгіёну склаў каля 7,5 мільярдаў рублёў. За год у эканоміку вобласці прыцягнута больш за 1 мільярд 640 мільёнаў рублёў інвестыцый на чыстай аснове. За кошт усіх крыніц фінансавання летась на Віцебшчыне увялі ў эксплуатацыю амаль 305 тысяч квадратных метраў жылля. Былі створаны 372 новыя вытворчасці. Што да ўзроўню беспрацоўя ў вобласці, то на 1 студзеня 2017 ён складаў 1% і знізіўся на 0,1 пункта у параўнанні з мінулым годам. Грамадзянам працягваюць аказваць дапамогу у працаўладкаванні. Те граждане, которые у нас будут состоять на учете официально как безработные, для них предоставлены общественные оплачиваемые работы, которые в этом году предусмотрены для 5100 человек, но это не предел. Естественно, сегодня мы прорабатываем новых организаторов этих работ, для того, чтобы как можно больше охватить неработающих граждан. Это будет у нас и сельское хозяйство, и жилищно-коммунальное хозяйство, и работа в сельсоветах по благоустройству территорий. Поэтому работа активно ведется для того, чтобы и выполнить все поручения главы государства и, естественно, занять все незанятое население. Несмотря на экономические трудности, в области в 2016 году при плане 3300 рабочих мест создания новых трудоустроено 4231 человек. Это, конечно, нас радует. Сегодня у нас беспокоит то, что на многих предприятиях накапливается проблема по выплате заработной платы.
Нягледзячы на станоўчыя вынікі рэалізацыі пагаднення, некаторыя праблемы застаюцца нявырашанымі. На 1 студзеня 58 арганізацый Прыдзьвінскага краю мелі запазычанасць па выплаце зарплаты. У агульнай суме больш за 2 мільёны рублёў. Сёння сума пратэрмінаванай запазычанасці ў цэлым па вобласці складае каля 5 мільёнаў рублёў. Каб вырашыць праблемнае пытанне, мясцовыя органы ўлады сумесна з прафсаюзамі рэгулярна праводзяць семінары-нарады з кіраўнікамі прадпрыемстваў даўжнікоў. У студзені старшынёй Віцебскага аблвыканкама зацверджаны і зараз рэалізуецца комплекс мер па росту заработнай платы ў арганізацыях Віцебскай вобласці з улікам забеспячэння яе своечасовай выплаты. На Новополоцкім біямехзаводзе бытавых другасных ресурсаў запусцілі ў работу новую вытворчую лінію па другаснай перапрацоўцы пэт-бутэлькі. У выніку атрымліваецца матэрыял, з якога потым робяць сантэхнічныя трубы, абалонку для электраправадоў, сетку і іншыя карысныя рэчы. Як у горадзе нафтавікоў вырашаюць праблемы утылізацыі цвёрдых бытавых адходаў у матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Раней на біямехзаводзе толькі прасавалі пэт-бутэльку, а потым адпраўлялі яе ў Магілёў. Цяпер прадпрыемства здольна перапрацаваць увесь аб'ём адходаў на месцы і прымаць сыравіну з бліжэйшых раёнаў. Такая стратэгія знізіць экалагічную нагрузку і палепшыць санітарную обстановку ў рэгіёне. Это и улучшенная экономика предприятия, это создание дополнительных рабочих мест, это снижение экологической нагрузки на экологию нашего региона. Условно, такое комплексное решение ряда проблем. Конечно же, это серьезный опыт для коллектива нашего предприятия. Рэалізацыя праекта заняла некалькі месяцаў. Трэба было зрабіць рамонт памяшкання, подвесці камунікацыі, зрабіць монтаж и наладку абсталявання. Во-первых, производитель оборудования местный. То есть это в первую очередь, опять же, возвращение вложенных денег частично налогами в бюджет. Поэтому это знаменательно для предприятий жилищно-коммунального хозяйства. Это, можно сказать, первая производственная именно переработка вторичных материальных ресурсов. Поэтому это, наверное, первая ступенька в развитии этого направления. Кошт комплексу склаў больш за 1 мільён рублёў. Цяпер, каб новая вытворчасць акупілася, яе трэба забяспечыць сыравінай. Магутнасць новай лініі складае 400 кілаграмаў у гадзіну, а гэта 11,5 тысяч пэт-бутэлек. Абслугоўваць яе ўсяго 5 чалавек. За год лінія зможа перапрацаваць 850 тонн цвёрдых отходов. Огромное спасибо всем, кто принимал в этом участие. Большое спасибо коллективу, потому что все работали слаженно. Я считаю, что потому что у нас слаженная команда, и команда работала на результат. На этом комплексе будет работать 5 человек. Комплекс полностью автоматизированный. Сейчас работает пока 3 человека, потому что мы еще не вышли на полную мощность. У вынікі перапрацоўкі атрымліваецца пэт-флекс, матэрыял, цэна якога ў 3 разы вышэй за пэт-бутэльку. Яго плануецца пастаўляць на экспорт. Сергей Мисурагин, навіны Новополоцк. На карысць бюджэту могуць працаваць не толькі вытворчасці. Фонд «Віцебскаблмаёмасць» з пачатку года прадаў праз аўкцыёны больш дзесятка аб'ектаў невыкарыстоўваемай дзяржаўнай нерухомасці. Бюджэт дадаткова атрымаў звыш 100 тысяч рублёў. Апошні аўкцыён стаў рэкордным. Адміністрацыйна-вытворчы будынак на беразе заходняй Двіны, амаль у самым цэнтры Віцебска, выставілі на аўкцыён за одну базавую, а прадалі амаль у 1000 разоў даражэй. Адразу 3 пакупнікі ўсей віцебскія фірмы таргаваліся да апошняга. Наша здымачная група высвятляла, каму дастаўся аб'ект і што тут адкрые інвестар. Пра гэты будынак па вуліцы Глінкі ў Віцебску увогуле мала што вядома. Гадамі ён пераходзіў ад аднаго ўласніка да іншага. У выніку ў дакументах не захаваўся нават год пабудовы. Мяркуецца, што гэта прыкладна 70-е гады мінулага стагоддзя. Акрамя таго, ні прадавец, ні пакупнікі не ведаюць, што канкрэтна размяшчалася тут да таго, як будынак перастаў выкарыстоўвацца. Па адной версіі памяшканні належалі ваенкамату, па іншай тут была навукова-вытворчая лабараторыя. У любым выпадку плошчы немалыя, 1860 квадратаў, дом цагляны, хаця і знаходзіцца зараз у непрыглядным стане. З'яўляюць пустымі вачніцамі вокны, вакол кучы смецця, забор напаўразбураны. Дарэчы, сам зямельны участак плошчай 43 соткі з правам арэнды на 25 гадоў. Гэты лот выстаўляўся на аўкцыён са жніўня мінулага года, спачатку за 365 тысяч рублёў. Кошт зніжалі некалькі разоў, у выніку ён дайшоў да адной базавай 23 рублёў. Пры такой цане будынкам зацікавіліся ад
адразу трое покупников. Административно-производственное здание, оно расположено практически в центре Витебска, расположено на улице Глинка, там производственная база, есть частные предприятия, которые там же ранее выкупили, то есть уже как бы создается такая небольшая производственная площадка. Аукцион стартовал с 23 рублей, и у процессе цена узросла больше, чем у 850 разов. Лот номер 1 продан участнице под номером 603 за 20 250 рублей. Торги завершились на 61-м кроку. Их пераможцем стала витебская фирма, якая працуе у індустрыі прыгажосці і плануе развіваць бізнес. У якую сумму абыдзецца рэканструкцыя пабудовы, новыя ўладальнікі пакуль не подлічылі. Если честно, не рассчитывали выиграть на этом аукционе по такой низкой цене. В любом случае будет что-то в плане бизнеса, какого-то развития дальнейшего. Продаж будынка на вуліцы Глінкі ў Віцебску стаў 14-м выніковым аукцыёнам фонду «Віцебская валмаёмасць» з пачатку года. Усяго за гэты перыяд тут арганізавалі 80 торгов. Проданы 13 объектов недвижимости на общую сумму 88,5 тысяч рублей. Это продавались объекты и на селе в основном, бывшие школы, какие-то объекты социально-бытового назначения, дом культуры. Ну и также несколько было объектов бывших военных городков. Работа по уцягненню ў гаспадарчы абарот нерухомасці, якая не выкарыстоўваецца, праводзіцца ва ўсіх раёнах вобласці. І апошнім часам дае адчувальныя вынікі. Не толькі ў выглядзе сродкаў, што паступаюць у бюджэт, а і ў плане другога жыцця гадамі закінутых будынкаў. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Повысить эффективность выкарыстання зямельных ресурсаў. Витебский областный центр маркетингу сумесна з землеўпарадкавальнай службай Витебскага аблвыканкама праводзіць навучальныя семінары па пытаннях продажы зямельных участкаў за аукцыёнаў. На бізнес-сустрэчах перадавыя распрацоўкі, а таксама замежны і айчынны вопыт прымянення нормаў эканамічнага аналізу на практыцы. Продаж зямельных участкаў праз аукцыён – дадатковая крыніца паступленняў у мясцовы бюджет. Мы нашли несколько путей для увеличения объемов поступления в бюджет. Это реализация ветхих домов, что даст возможность руководству районов не тратить денежные средства на сносы неиспользуемого имущества, а наоборот его реализацию и привлечение. Да, стоимости это невелики, но однако же есть возможность предлагать за небольшие стоимости уже, скажем, недвижимое имущество, которое требует ремонта. Таксама прапануецца правесці дадатковае абследаванне населеных пунктаў, выявіць прывабныя для пакупнікоў участкі, размясціць іх падрабязны пералік на сайтах рай і гарвыканкамаў, разгарнуць актыўную рэкламную кампанію. Тыдзень фінансавай адукаванасці для моладзі правяла беларуская валютна-фондавая біржа. Фінансісты і эканамісты такім чынам прыцягваюць увагу юнакоў і дзяўчат да ўмення планаваць свае доходы і расходы і вучаць іх карыстацца інструментамі зберажэнняў. Падрабязней пра гэтыя і іншыя фінансавыя навіны вядучы спецыяліст Віцебскай дырэкцыі Белинвестбанка Алина Колокольчикова. Добрый день, Алина. Здравствуйте. Продолжу тему финансовой грамотности подрастающего поколения. Белинвестбанк готов предложить своим юным клиентам специальный карточный продукт «Детская карта», которая с легкостью заменит наличные карманные деньги и приобщит вашего ребенка к современным банковским технологиям. Национальный банк объявил об очередном снижении ставки рефинансирования с 19 апреля до 14% годовых. Напомним, в нынешнем году регулятор уже трижды снижал ставку на 1 процентный пункт в январе, феврале и марте, объясняя данную тенденцию ослаблением инфляционного давления на экономику. С 4 апреля Европейский центральный банк выпускает в обращение новую банкноту номиналом в 50 евро серии «Европа». Основная тема банкнот осталась прежней, однако дизайн незначительно изменен, с учетом защитных элементов, затрудняющих подделку. Обращаем ваше внимание, что старые купюры также остаются законным платежным средством и будут находиться в обращении параллельно с новыми банкнотами. А теперь о курсах валют. По итогам текущей недели белорусский рубль значительно снизился по отношению к российскому рублю, курс которого в пятницу достиг максимальной исторической отметки в 3 рубля 35 копеек.
По отношению к доллару и евро белорусский рубль вел себя противоположно. И американская, и европейская валюты снизились до минимального уровня за март. Доллар на сегодня составил 1 рубль 87 копеек. Евро достиг отметки в 2 рубля. С вами были финансовые новости от Белинвестбанка. До встречи. Дякую, Алина. Гэта выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён», а мы працягваем. Работа са зваротамі грамадзян – адна з важнейшых складаючых паспяховай дзейнасці ўлады любога ўзроўню. Аб гэтым заявіла кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Беларусі Наталья Качанова падчас паездкі ў Докшыцкі раён. Наталья Качанова прыняла ўдзел у пасяджэнні Докшыцкага райвыканкама, дзе разглядалася пытанне аб дэбюрократызацыі дзяржаўнага апарату і наведала адно з мясцовых прадпрыемстваў. Віктор Праліч з падрабязнасцямі. На повестке дня пасяджэння Докшыцкага райвыканкама вынікі работы са зваротамі грамадзян і юрыдычных асоб за 2016 год. Да мясцовай улады поступила каля 1,5 сотні зваротаў. Работа ЖКГ, жыллёвае заканадаўства, пытанне выплаты заработнай платы ў аграпрамысловым комплексе. Гэта хвалявала людзей. І ні адна праблема не засталася без адказу. Тут не абмяжоўваюцца толькі перапіскай з грамадзянамі. Кіраўніцтва раёна сустракаецца з жыхарамі асабіста. На прыёмах выходзіць на прамую сувязь па тэлефоне. У рэгіёне уже 10 год проходит День сельского совета. Местные органы власти, я имею в виду сельские советы, да и та же школа, детский сад, магазин, вся инфраструктура сельских населенных пунктов, те люди, которые работают, понимают, что приедет весь райисполком, встретится с людьми, услышит проблемные вопросы и убедится своими глазами, насколько успешно они решают. Этих мероприятий ждут как люди, так и руководители учреждений, организаций, предприятий, которые находятся на этих территориях. Нямала пытанняў можна зняць, калі растлумачыць людзям, навошта прынята тое ці іншае рашэнне. Як гэта здарылася, калі паўстала неабходнасць закрыцця 10 класа ў адной з сельскіх школ, дзе навучаўся ўсяго адзін вучань. За год з бюджэту на ўтрыманне класа трацілася 3,5 тысячы рублёў. Між тым лепей падвозіць вучняў у суседнюю школу. Падобныя пытанні павінны быць раскладзены людзям па паліцах. Там, где больше уделяют внимание разъяснительной работе, работе с населением по месту жительства, где активно проводятся приемы граждан, там, конечно, и вопросов меньше по всем направлениям, несомненно. Меня, например, сегодня здесь порадовало, присутствуя на заседании исполкома, что здесь практически нет вопросов с трудоустройством, нет обращений в службу занятости по этим вопросам. И есть ряд отраслей, по которым вообще, в принципе, люди не обращаются в райисполком. Значит, вопросы эти решены довольно-таки успешно. Упэўнілася ў гэтым Наталья Качанова асабіста, наведаўшы адно з мясцовых прадпрыемстваў па вырабе камплектуючых для ліфтаў. Кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта азнаёмілася з вытворчасцю, сустрэлася з калектывам і дала высокую адзнаку перспектывам развіцця завода. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны, Докшыцкі раён. Пра зямлю, жыллё, малако і запазычанасці па зарплаце прамая лінія старшыні Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта Мікалая Шарснёва прайшла ў мінулую суботу. Да кіраўніка вобласці звярнулася каля 20 жыхароў Віцебшчыны. З кожнай няпростай сітуацыяй губернатар разбіраўся дэталёва. Падключаў да размовы старшыняў райвыканкамаў, якія працавалі онлайн у рэжыме відэаканферэнц-сувязі. Якія праблемы хвалююць людзей, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Кожнае пытанне ўзята на кантроль. Асобныя праблемныя сітуацыі вырашаліся адразу і на месцы. Адным з першых на прамую лінію да старшыні Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта Мікалая Шарснёва патэлефанаваў фермер з аграгарадка Тулава. У мінулым годзе ўвесь яго ўраджай загінуў пад капытамі кароў суседняга сельгаспрадпрыемства. Прынцыповы гаспадар адсудзіў кампенсацыю, аднак грошай так і не ўбачыў. Мікалай Мікалаевич даў указанне ў бліжэйшыя некалькі дзён вырашыць пытанне, выделить гроши и закрыть запозыченность. Мэр города Витебска возьмет этот вопрос на контроль и в понедельник к вечеру мне доложит о исполнении. Вот так мы договорились. Я буду вам премного и премного благодарен. Ну не за что. Здесь даже не о чем говорить вообще. Да. Вот
Мы формируем мнение народа за 2000, и сразу сколько негатива выплескивается. Патэлефанаваў на прамую лінію жыхар Віцебска, былы супрацоўнік прадпрыемства «Кім». Мужчына ў чарговы раз падняў пытанне пра выплату запазычанасці па зарплаце. Ужо некалькі гадоў люди чакаюць, калі ім пералічаць грошы. Мы послушаем сейчас ситуацию в целом по Киму. Доложит Николайкин Виктор Павлович. Антикризисный управляющий за последние месяцы провел большую работу, чтобы там всю недвижимость оценить, поставить на учет, зарегистрировать БТИ. И на сегодняшний день вся эта работа наконец-то завершена. Самое главное разобраться с людьми, чтобы закрыть зарплату. Вот это я хочу услышать. Ситуацыя сапраўды вельмі няпростая. Хутка прадаць усю маёмасць прадпрыемства не атрымалася. На некаторыя будынкі адсутнічалі неабходныя дакументы. Амаль год іх афармленнем займаўся антыкрызісны кіраўнік. Праз 1,5 месяца пройдзе чарговы аўкцыён. Грошы з прададзеных магазіну і іншай маёмасці прадпрыемства пайшлі на выплаты былым супрацоўнікам. Зараз запазычанасць па зарплаце знізілася да 400 000 рублёў. Сума ж агульнага доўга Кіма – 17 мільёнаў рублёў. Погашение заработной платы возможно после реализации имущества, когда будет продано, получены средства. Это надо пройти аукционную цену. Если будет продано, естественно, деньги будут максимально гаситься. Других источников пока отсутствует. Яшчэ некалькі зваротаў тычыліся пытанняў будаўніцтва жылля для шматдзетных сем'яў. О праблемах, якія ўзнікаюць пры здачы малака, кіраўніку вобласці распавяла адна з жыхара Каршанскага раёна. Таксама людзі прасілі дапамагчы з рамонтам даху, расказвалі пра асабістыя праблемы, пра судовыя працэсы з суседзямі па зямельным пытанні, якія цягнуцца гадамі. Усяго на прамую лінію поступила каля 20 званкоў. Миколай Шарснёў падкрэсліў, што ўсе пытанні ўзяты на асабісты кантроль і будуць разгледжаны аператыўна. Если на местном уровне становится меньше обращений, то на уровне облсполкома, к сожалению, не совсем. Каждый раз, когда я провожу прямую линию, у меня 3 часа звенит телефон. То есть к губернатору пытаются достучаться все. Почему? Наверное, потому что, опять же, где-то кого-то не услышали. Это плохо. Но будем над этим работать. Падводзячы вынік дыалогу з жыхарамі вобласці, Миколай Шарснёў адзначыў, што размова атрымалася канструктыўнай. Аднак ён засяродзіў увагу прадстаўнікоў мясцовай улады на тое, што пры вырашэнні праблемных пытанняў трэба ліквідаваць прычыны, а не толькі наступствы. Халатнасць і некампетэнтнасць асобных чыноўнікаў наносіць шкоду іміджу ўлады. Настасья Броўка, Леонид Табола, Навіны, Віцебск. Сустрэчы з калектывамі і асабісты прыём правялі член Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Алена Панцюхова і дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Таццяна Старынская. Тлумачальныя размовы па пытаннях рэалізацыі нормаў дэкрэта прэзідэнта Рэспублікі Беларусь нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства адбыліся з працоўным калектывам прадпрыемства «Віцязь», са студэнтамі ВДУ імя Машэрава і навучэнцамі Віцебскага дзяржаўнага політэхнічнага каледжа. На асабісты прыём грамадзяне звярталіся ў асноўным з пытаннямі працаўладкавання. Парламентарыі уважліва слухалі і ўнікалі ў сутнасць праблемы кожнага чалавека, стараліся знайсці рашэнне. Для некалькіх чалавек, якія шукалі работу, знайшлі вакансіі і накіравалі на субяседаванне. Вот есть вакансия актуальная, и прямо вот видите, сейчас они нас примут. Ну, на собеседование, Уже ваша задача, чтобы вы понравились. Правильно? В основном обращаются люди по вопросам трудоустройства сегодня, поиска работы. Проблема одна в том, что не хватает образования, не хватает опыта работы, но тем не менее пытаемся помочь, найти. Во время приема используем списки Центра занятости, где есть перечень вакансий, связываемся с работодателями. Аб'ект, які спадабаўся жыхарам абласнога цэнтра ў Віцебску, адкрыўся адноўлены падземны пераход на перакрыжаванне вуліц Петруся Броўкі, Церашковай і Маскоўскага праспекта. Пешаходы не губляюць час, стоячы на святлафорах, а вадзіцелі могуць хутчэй і бяспечней пераадолець складанае скрыжаванне. Сергей Мисурагин пабываў на новым старым пераходзе.
Рэканструкцыю падземнага пераходу гарадскія ўлады пачалі ў студзені мінулага года. Пабудаваны ў савецкія часы аб'ект прыйшоў у заняпад, і па ім стала небяспечна рухацца. Да рамонтных работ будаўнікі падышлі грунтоўна. Падчас рэканструкцыі выкарыстоўвалі сучасныя матэрыялы айчынных вытворцаў. Не прайшло і года, як адсюль знікла вада. Праходы выклалі пліткай. На сценах з'явілася прыгожае пакрыццё і была поўнасцю адноўлена сістэма асвятлення. На абнаўленне пераходу з гарадскога бюджэту выдаткавана амаль 1 миллион 200 тысяч рублей. Я считаю, что да, вот даже с своим велосипедом я без проблем добралась. Плитка не скользкая, кстати. Очень удобно. И лестница сделана так, что нет большого уклона. Ну да, быстро очень сделали, все нравится, видеонаблюдение поставлено, как бы все хорошо. Переход нужен, все культурно, все красиво. Очень хорошо, что видеонаблюдение. Все, мне очень нравится, что в нашем городе Витебске такой переход. У канцы лютага хуліганы разбілі каля 40 керамагранітных плітак. Уроны новы рамонт ацанілі больш як у 3000 рублёў. Па гэтым факце следчы камітэт узбудзіў крымінальную справу. А рабочым і камунальнікам зноў прыйшлося аднаўляць сапсаваныя сцены. Дарэчы, горкі вопыт не прайшоў дарэмна. Зараз на аб'екце ўсталявалі сістэму відэаназірання. Апошняя кропка ў рэканструкцыі цяпер пастаўлена. Сучасны падземны пераход спадабаўся гараджанам. А яшчэ віцябляне жадаюць гарадскім уладам не спыняцца на дасягнутым. Единственное, что, может быть, для инвалидов было бы неплохо сделать подъемное устройство. Потому что, бывают такие случаи, что им очень неудобно подниматься. Приходится просить помощи у кого-нибудь. Хороший. Еще потому возле телезавода еще бы сделали, было бы совсем хорошо. Возле телезавода вы были на переходе, знаете? Я там 40 годов отработал на телезаводе, так перехода не дождался того. Теперь сказали, будут дорогу туда вести, тогда уже только сделают переход. Приличный, очень хороший переход. Увод у эксплуатацыю падземнага пераходу толькі частка вялікай працы, якая прадугледжвае маштабныя аднаўленчыя работы ўздоўж Маскоўскага праспекта да тэрыторыі новага заапарка. Сергей Мисурагин, Дмитрий Котов, навіны Витебск. У Віцебску ідзе рэканструкцыя будынка культурна-спартыўнага комплексу, які прылягае да пляцоўкі летняга амфітэатра. Работы тут былі распачатыя пасля мінулага славянскага базару. Зараз пачалася маштабная мадэрнізацыя. Будаўнікі амаль цалкам ужо змянілі фасад, вядзецца абнаўленне даху. Сродкі каля 550 тысяч рублёў выдзелены з гарадскога бюджэту. Плануецца, што аб'ект будзе здадзены да святкавання 1043-го дня нараджэння Віцебска. Будет совершенно другой вид, но это как бы продолжение основной части, вот как мы сделали подземный переход, и от подземного перехода уже идем, приводим в порядок фасады и нижние части. И, соответственно, внизу помещения, после ввода объекта в эксплуатацию, мы будем, эти помещения будут использоваться полноценно городом. Абсолютно новый выгляд набудзе і адзін з самых вядомых фонтанаў горада ў парку імя Фрунзе. Легендарны аб'ект ужо цалкам дэманціравалі. Зараз пра яго нагадвае толькі былая чаша. Новая славутасць абласнога цэнтра парадуе вока бліжэй да лета. Агульнае свята дзвюх краін. Беларусь і Расія сёння адзначаюць Дзень яднання народаў. У Віцебску прайшоў урачысты сход і святочны канцэрт. А напярэдадні адкрыты дыялог, прысвечаны моладзеваму расійска-беларускаму супрацоўніцтву. Каля 40 чалавек, актывісты БРСМ і студэнты Смаленскага дзяржаўнага універсітэта прынялі ўдзел у дыскусіі і абмеркавалі пытанні развіцця супрацоўніцтва і перспектывы сумесных праектаў. Што яшчэ цікавіць моладзь дзвюх краін, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Моладзь у авангарде міждзяржаўнага супрацоўніцтва. За круглы стол віцябляне запрасілі даўніх сяброў і калег, актывістаў са Смаленскай вобласці. Тэм для абмеркавання было дастаткова. Толькі зараз распрацоўваюцца каля 5 сумесных праектаў. Адзін з іх – маштабны беларуска-расійскі фестываль сучаснай творчасці «Насустрач да зорак». Калектывы з розных рэгіёнаў краін-суседак збяруцца ў Смаленску ў канцы красавіка, каб з вялікай сцэны заявіць пра сябе. Это площадка для общения среди молодежи, это площадка, темы, которые мы сегодня будем как раз поднимать, это совместная реализация планов, это планы, которые реализуются на территории Беларуси, и наша молодежь, смоленская молодежь, российская молодежь принимает участие в этих мероприятиях. Мы планируем предложить российской стороне принять участие в проекте Витебского областного комитета БРСМ, который называется «Поезд памяти». Это поезд, который отправится из Витебска в Брест и обратно. Фото и велотуризм.
ідзе прыём заявак для ўдзелу яшчэ ў адным неардынарным праекце, накіраваным на развіццё прыгранічнага моладзевага турызму. Сярод прэтэндэнтаў на перамогу водны маршрут па месцах баёў дзвюх войнаў 1812 года і Вялікай Айчыннай. Да адкрытага дыялогу далучыліся і прадстаўнікі ўлады, якія дапамагаюць ажыццяўляць яркія ідэі і смелыя праекты моладзі. Я считаю, что это очень правильное направление. Это интеграция молодежи, сплочение. В первую очередь, наверное, обсуждаются вопросы отношения к своей родине, к ветеранам войны. У Віцебскай абласной філармоніі адзначылі Дзень яднання Беларусі і Расіі урачыстым сходам і святочным канцэртам. Таксама на гэтым тыдні пройдзе яшчэ адзін адкрыты дыялог. Каля 50 удзельнікаў валанцёрскага руху дзвюх краін падзеляцца вопытам і правядуць спецыялізаваныя майстар-класы. Настасья Броўка, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. Дамоўленасць аб супрацоўніцтве падпісалі Лёзнінскі і Дзямідаўскі раён Смаленскай вобласці. Гэта стала галоўнай падзеяй падчас візіту расійскіх гасцей напярэдадні Дня яднання народаў Беларусі і Расіі. У ліку кіраўнікоў адміністрацый і старшынь дэпутацкіх корпусаў прыехалі прадстаўнікі Руднянскага, Ельнінскага, Велішскага рэгіёнаў Смаленшчыны і Пецялянскага раёна Разанскай вобласці. Падрабязнасці брацкай сустрэчы ў Віктара Праліча. Спіс пунктаў, па якіх сёння брацкія народы Беларусі і Расіі супрацоўнічаюць, зойме не адзін пратакольны ліст. Суседнія краіны толькі на геаграфічных картах падзелены мяжой, у астатнім жа яны адзіныя. А таму сімвалічна, што гэта сустрэча напярэдадні Дня яднання народу Беларусі і Расіі пачалася з Лёзнінскага музея. Невялікі экскурс у гісторыю раёна, дзе асабняком стаяць гады Вялікай Айчыннай вайны, які болем і зараз адгукаецца ў абодвух народах. А гэта Лёзнішчына сучасная, яе гонар адзіная ў раёне этнашкола. Заняткі тут з 2002 года праводзяцца выключна на роднай мове. Здзівіў гасцей з Расіі і аграпрамысловы комплекс раёна, выдрейская рабатызаваная ферма, а таксама завод па вырабе пелетаў. Прадпрыемства маладое, аднак паспела заявіць пра сябе на расійскім рынку. 90% прадукцыі экалагічнага паліва ідзе на экспорт. Для нас, конечно, это очень важно, вот эти вот человеческие взаимоотношения и между людьми, и между регионами, между коллективами, между промышленными и сельскохозяйственными предприятиями. Мы всегда абсолютно открыты, мы заинтересованы в сотрудничестве, как в сотрудничестве между людьми, так, еще раз говорю, на уровне как государственной власти, местных органов самоуправления, так и различных субъектов хозяйствования. Ключавой падзеяй сустрэчы кіраўнікоў раёнаў Смаленшчыны стала падпісанне дамоўленасці аб дружбе, добрасуседстве і супрацоўніцтве паміж Лёзнінскім раёнам і Дзямідаўскім Смаленскай вобласці. Гэта 5-й па ліку раён Расійскай Федэрацыі, чые адносіны замацавалі подпісамі ўлады. Падобныя сувязі аб'ядноўваюць Лёзна з Руднянскім, Ельнінскім, Велішскім і Пецелінскім раёнами России. Он предусматривает развитие экономики районов, в первую очередь, сельскохозяйственной тематики. Мы хотим здесь создать совместное производство. Их земли, наша техника, их, пускай будет топливо. Ну, просто завязаться, чтобы потом экспортировать продукцию без границ, без преград. Подписание договора сегодняшнего оно является очередным витком просто развития взаимоотношений между братскими народами, между руководством двух районов. И я думаю, это будет как дальнейший стимул в работе. По скриптумам подписания стал сумесный концерт под назвой «На двоих одна земля, на двоих один лёс». У цэлым жа гадавіна яднання народу Беларусі і Расіі значылася і падпісаннем яшчэ шэрагу дамоўленасцяў. Так замысавалі сваё супрацоўніцтва Шаркаўшчынскі раён з Пскоўскім, Дубровінскі з Красненскім, Расонскі з Пскоўскай апочкай. Новая старонка сяброўства будзе пісацца ў эканамічнай і сацыяльна-культурнай сферах рэгіёнаў. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны, Лёзна. Аддзяленне дзённага прабывання для сталых людзей адкрылася ў Віцебскім раёне. Заняткі па інтарэсах тут знайшлі дзесяткі людзей. Асаблівую цікавасць выклікаюць гурткі дэкаратыўна-прыкладной творчасці, а таксама курсы камп'ютарнай адукаванасці. У перспектывах асвоіць танцы. З сучаснымі бабулямі пазнаёміліся нашы корэспандэнты. На заслуженном адпачынку Раиса Данченко час старается праводзіць з карысцю. Зараз асвоiвае разнастайныя віды дэкаратыўна-прыкладной творчасці. Па душы натуральныя матэрыялы і такія сувеніры хендмейд, не сумняваецца пачынаючы майстар, сапраўднае упрыгожванне інтэр'ера. Очень мне нравится.
все-таки общение. Здесь интересно. Вязать я не очень люблю, а все остальное стараюсь осваивать. Заняткі па душы і ўзросце ў невялікім аграгарадку Шапечына можа знайсці любы. Тут адкрылася аддзяленне дзённага прабывання для пажылых людзей. Ужо з першых дзён жадаючых разнастаіць свой вольны час вялікая колькасць. Прыязджаюць нават з суседніх вёсак. У топе самых папулярных курсы камп'ютарнай адукаванасці. Валянціна Матюшкіна паспела асвоіць інтэрнэт. Зараз з унукамі сучасная бабуля можа весці дыялог і ў сацыяльных сетках. Хочется что-то новенькое, воспитание там внести. Думаю, что со временем будем владеть компьютером в совершенстве. Паміж заняткамі рытмічная і дыхальная гімнастыка, а таксама практыкаванне на трэнажорах. Хутка тут асвоюць танцавальнае мастацтва. У бліжэйшы час у Віцебскім раёне з'явіцца яшчэ одно аддзяленне для людзей сталага ўзросту. Данные отделения, они всегда будут востребованы. Они ж общаются между собой и песню могут спеть совместно с отделом культуры. А яшчэ тут з'явілася традыцыя разам адзначаць святы. Гэтай вясной запланавана некалькі пешых экспедыцый. Прайсці турыстычным маршрутам хочуць у тэхніцы скандынаўскай хадзьбы. Віктор Праліш, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Віцебскі раён. Гуманітарны груз з Германії на суму 25 тысяч еўра прыбыў у Віцебск. Медыцынскія ложкі, інвалідныя коляскі і іншыя сродкі рэабілітацыі даставілі прадстаўнікі таварыства Чырвонага крыжа нямецкага Діпхольца. Яны цесна супрацоўнічаюць з Віцебскай абласной арганізацыяй Чырвонага крыжа на працягу 20 гадоў. Аказваюць гуманітарную дапамогу лячэбным установам Прыдзівінскага рэгіёну. І калі раней дастаўлялі ў асноўным адзенне і медыцынскае абсталяванне, то зараз задавальняюць патрэбы ў сродках рэабілітацыі. Дарэчы, гэта не адзіная дапамога, якую сёлета намераны аказаць нямецкія партнёры. В этом году запланирована поездка в октябре месяце еще одна. И мы опять, как всегда, привезем кровати. У нас одно частное лицо пожертвовало большую сумму денег для приобретения матрасов. На 200 кроватей, которые мы планируем привезти, были закуплены 200 матрасов новых вот на эти пожертвования, и мы их тоже привезем. Средства реабилитации, они очень востребованы. И востребованы больничные кровати. Они очень хорошего качества, и поэтому мы их поставляем для реанимационных отделений в наши районные больницы. Очень много заявок от лечебных учреждений. И вот сейчас груз пришел, мы в Лепель, в Браслав, в Докшинский регион отдаем, в онкологический наш диспансер областной, в кардиологический центр. И будем планировать помогать и дальше. Патрэбы ў медыцынскіх сродках рэабілітацыі сёння маюць не толькі медыцынскія установы Віцебскай вобласці. Шмат заявак на іх набыццё паступае ад тэрытарыяльных цэнтраў сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва, інтэрнатаў, дамоў састарэлых і нават прыватных асоб. Віцебская абласная арганізацыя Чырвонага крыжа намерана працягваць супрацоўніцтва з нямецкімі калегамі і надалей дзеля дабрачынных мэтаў. Прокуратура Віцебскай вобласці прапануе дазволіць школьнікам бясплатны праезд у грамадскім транспарце да месцаў дадатковай адукацыі ў выхадныя дні. Зараз вучні школы гімназіі бясплатна ездзяць да места вучобы ў перыяд з 1 верасня па 31 мая. Гэта рэгламентуе адпаведная пастанова Савета міністраў Беларусі. Прокуратура рэкамендуе вызваліць дзяцей ад аплаты праезду таксама ў суботу і нядзелю, калі яны наведваюць спартыўныя секцыі, мастацкія школы і цэнтры творчасці. Такое рашэнне могуць прыняць мясцовыя советы депутатов. Местные советы депутатов имеют право вводить дополнительные социальные льготы и гарантии для наших маленьких граждан. В результате проведенных нами проверочных мероприятий мы внесли соответствующее предложение областному совету депутатов с целью вовлечения в обучающий процесс детей, в том числе и выходные дни. Это позволит нам спрофилактировать состояние криминогенной обстановки, в том числе среди несовершеннолетних, вовлечь несовершеннолетних в общественно полезные занятия и, соответственно, вырастить достойных граждан нашего государства. Падобныя рашэнні наконт бясплатнага праезду школьнікаў у выхадныя дні раней былі прынятыя саветамі дэпутатаў горада Мінска і Магілёўскай вобласці. Ад аплаты праезду вызвалены таксама школьнікі двух раёнаў Віцебшчыны – Браслаўскага і Дубровінскага.
Вадзіцель машыны хуткай дапамогі, які наехаў на двухгадовую дзяўчынку ў аграгарадку Кіроўскі, прызнаны невінаватым. Расследаванне крымінальнай справы завершана. Следчыя прыйшлі да высновы, што дарожна-транспартнае здарэнне было абумоўлена некалькімі фактарамі: адсутнасцю тратуараў для пешаходаў і вулічнага асвятлення. Мясцовыя ўлады атрымалі адпаведнае прадпісанне. У наступным матэрыяле падрабязней. Дарожна-транспартнае здарэнне адбылося о палове 10 вечара 14 студзеня, непадалёк ад перакрыжавання вуліц Цэнтральная і Сонечная. Жанчына ішла па ўскрайку дарогі і везла на санках дваіх дзяцей. Яна і не заўважыла, як двухгадовая дзяўчынка выпала на праезжую частку. Было цёмна, ішоў снег, а вулічнага асвятлення тут не было зусім. Вадзіцель машыны хуткай дапамогі, які ехаў па гэтай жа вуліцы, заўважыў дзяўчынку, затармазіў, рэзка вывернуў руль, аднак наезду пазбегнуць не ўдалося. З траўмамі дзіця трапіла ў бальніцу. Медыкі паставілі яе на ногі, і зараз дзяўчынка здаровая. Следства па гэтай справе працягвалася пару месяцаў. Вадзіцеля прызналі невінаватым. В ходе расследования уголовного дела следователями установлено, что водитель не располагал технической возможностью с момента обнаружения лежащего на дороге ребенка избежать на него наезда. И поэтому в его действиях отсутствует состав преступления, предусмотренный частью 2 статьи 317 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Было установлено, что причинами, которые способствовали совершению дорожно-транспортного происшествия в агрогородке Кировское, явилась неосвещенность участка дороги, а также отсутствие тротуаров и пешеходных дорожек, в результате чего пешеходы не могут двигаться по установленным дорожкам, а ходят по проезжей части. Па выніках расследавання следчы камітэт накіраваў Лятчанскаму сельскаму выканкаму прадстаўленне аб неабходнасці арганізацыі вулічнага асвятлення і тратуараў для пешаходаў. Чакаюць такіх пераўтварэнняў і самі жыхары аграгарадка Кіроўскі. Дорога освещена хорошо, ну а тут свет мало где есть. Ну а тротуары сами видите какие. Опасно? По проезжей части? Конечно, дети ходят. Што канкрэтна будзе прадпрымаць мясцовая ўлада, па тэлефоне нам патлумачыў старшыня сельскага совета Виктор Бурдзей. Это было в старом поселке, где со всех сторон растут деревья. И технической возможности сделать там какие-то тротуары, не представляется возможным. Мы направим запрос и наши предложения в вид райкомхоз для того, чтобы установить здесь пешеходные дорожки. Все сети уличного освещения находятся на балансе Витебского, сельского района электрических сетей. Мы только платим за освещение. Ва ўсёй гэтай гісторыі па-за дужкамі чамусьці застаецца той факт, што жанчына, якая везла дзяцей на санках, знаходзілася ў стане алкагольнага ап'янення. І калі ішла размова пра віну вадзіцеля, які ўсімі сіламі імкнуўся пазбегнуць наезда на дзяўчынку, то чаму не ставілася пытанне пра адказнасць дарослага, які быў з дзецьмі тым вечарам? Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, Витебский район. У Витебской области пачалася пара сезонных пожаров. Люди наводят парадок на своих сядзібах и часто спаливают смецце на участках. А теплое и сухое надворье павялічвае рызыку пожару. Дастаткова іскры, каб загарылася сухая расліннасць и пабудовы. У Шумилинскім, Верхнядзвінскім, Пастаўскім районах и прыватным секторы Витебска пожарные уже ликвидовали некалькі ўзгаранняў сухой травы, агульнай плошчай больш за 4 гектары. А ў Талачынскім районе з запалаў згарэлі 3 нежилые домы. В 90% случаев люди выжигают траву умышленно, чтобы, так сказать, не прибегать к лопате, к вилам, чтобы не применять труд какой-то. Они просто-напросто бросают спичку, в результате чего горит растительность и даже загораются строения рядом расположенные. Во время сильного ветра особенно пламя очень быстро разгорается, оно становится неконтролируемым, и пожилые люди не в силах просто справиться и уйти от огня. Выпальванне травы не толькі пагражае жыццю чалавека, але і наносіць значную шкоду экалогіі. За гэтае правапарушэнне адміністрацыйны кодэкс прадугледжвае штраф у памеры ад 10 до 40 базавых велічынь. У вобласці з'явіліся аднадумцы руху «Хрюшы проціў». Маладыя людзі сталі на абарону правоў пакупнікоў і адшукваюць у крамах пратэрмінаваныя прадукты. І, на жаль, іх карзіны пустымі бываюць рэдка. Ці прыносяць рэйды добраахвотных кантралёраў карысць, даведаўся Віктор Праліч.
Гэты модны рух нарадзіўся ў суседняй России. Маладыя аршанцы падхапілі хвалю барацьбы з пратэрмінаванымі прадуктамі не так даўно, аднак славу паспелі набыць. У сацыяльных сетках на іх падпісаны каля 6 000 карыстальнікаў. Узброіўшыся відэакамеры і дасканалымі ведамі закона аб правах пакупнікоў, яны выходзяць праверыць, што прапаноўваюць спажыўцам недобрасумленныя прадаўцы. Смотрите, это вот все, что мы нашли у вас в магазине, что просрочено. Ну, мы это уничтожим, давайте прямо сейчас. Гэтыя кадры зроблены ў канцы снежня ў адным з аршанскіх магазінаў. Тады хрюшы проціў назбіралі пратэрмінаваных прадуктаў харчавання 2 цялежкі. Чарговая праверка показала і доказала, рэйды прыносяць свой эффект. На гэты раз цялежкі пустыя. Стараемся, работаем, конечно, вовремя, просматриваем сроки годности, отслеживаем, все контролируем. Они, с одной стороны, стимулируют, наверное, работников всех сетей, всех магазинов к тому, чтобы как можно лучше работать, да, исправляться, отслеживать сроки. Між іншым, ціха, мірна і спакойна паходы валанцёру праходзяць не заўсёды. Супрацоўнікі магазина на контакты не ідуць. Мы тоже не поднопытные кролики просрочкой нас кормить. А я еще раз вам говорю, камеру не уберем, покажите заборные листы. Аднак управу маладыя людзі знаходзяць і на такіх. У крайнім выпадку, выслухаўшы ў свой адрас значную колькасць багатага словнікавага запасу, прыходзіцца выклікаць міліцыю не за крыўды, а за супрацьзаконнага дзеяння супрацоўнікаў магазина. У нас единственная просьба к администрации магазина – это скрыть упаковки. Да, то есть скрытые упаковки поставщики принимают, но мы будем уверены, что продукты не вернутся на полку, что наша работа не будет зря сделана. То есть, мы не можем требовать этого от продавцов, да, то есть мы предлагаем мирно решить конфликт. Если вскрывать продавцы отказываются, мы вызываем сотрудников милиции, которые прибывают на место, фиксируют факт правонарушения, составляют акт, и эти продукты уже тоже не могут пойти на реализацию, они уже будут дожидаться приезда с инстанции. Сёння рух ператрасае паліцы крам у некалькіх гарадах. Мішэнню барацьбы за якасць прадукту выбіраць не толькі дзяржаўныя сеткі, але і прыватныя. У ліку хрюш налічваецца каля 1,5 десятка волонтеров. Ну, это обязательно, сроки надо проверить, чтобы, не дай бог, некачественного чего не попалось. Смотрю срок годности продукта, дата выпуска и до какого числа реализовать надо. Ну, какова реакция, как обычно. Положу назад и ухожу, не беру, и все. Виктор Праліч, Леонид Табола, навіны Орша. На жаль, пакуль няма добраахвотных абаронцаў правоў спажыўцоў камунальных паслуг. Іх дапамога спатрэбілася б сям'і Александра Трухачова. Самі таго не ведаючы, яны падтапілі суседзяў знізу. Вінаватая мікрашчэліна ў трубе, якую ў выніку знайшлі і адрамантавалі. Страховая кампанія выставіла рахунак за рамонт падтопленай кватэры. Аднак жыхары не згодныя, бо лічаць, што пашкоджаная труба ў зоне адказнасці ЖЭУ. Камунальнікі, наадварот, сцвярджаюць, што за гэтую трубу нясе адказнасць уладальнік кватэры. Што кому належыць, разбіралася Юлія Устинова. Когда сделали ремонт, написали, что вот эту трубу ремонтировали нам. Вот эту вот старую, вот она в краске вся. Вот. А вот эту, что они не трогали, что она была замазана, они ее просто почистили и все. И сейчас они отказываются от того, что производился ремонт в стояке, а что делали ремонт только во внутренней канализации. Калі суседка знізу паскардзілася, што са столі капае вада, Александр выклікаў сантэхнікаў. Яны выявілі мікрашчыліну ў трубе ва ўбудаванай шафе. Праблему ліквідавалі, акт прыёмкі работ падпісалі. Здавалася б, усе павінны радавацца. Але праз месяц Александр атрымаў рахунак са страховой кампаніі аплаціць работы па рамонце кватэры суседзяў. Отремонтировали это все, конечно, очень хорошо, но появилась новая проблема в 247 рублей 53 копеечки. Потому что в акте указано, что нам ремонтировали внутреннюю канализацию, за которую ответственность несем мы. А по факту ремонтировали нам стояк, за который ответственность несет ЖЭУ. И как бы в этом надо разобраться. Аказалася, што труба, якую адрамантавалі, гэта ўнутраная каналізацыя, і знаходзіцца яна ў зоне адказнасці ўладальнікаў кватэры. А значыць, за падтапленне адказвае Александр. Але ж сантэхнікі рамантавалі стаяк агульнага карыстання, перакананыя гаспадары. Написано, что нам заменили старую запчасть внутренней канализации. Течь устранена. А по факту делали в коридоре работы, заменили кусочек трубы в стояке. И теперь получается, что кто-то кого-то обманывает? Обслуживающая организация, в данном случае ЖЭУ, отвечает за стояки общего пользования, водоснабжения и канализации. То, что идут отводы уже на квартиру, водоснабжения и канализации,
Ответственность несут собственники или наниматели жилых помещений. Обнаружилась течь на участке, уже на отводе системы канализации, которая идет на кухню, именно к мойке, в эту квартиру. Сантехникам произвелась разборка этой канализации, то есть отсоединена кухонная канализация, участок трубы там около метра. Обрезан дефектный участок и опять произведена сборка. Александр збіраецца адстойваць сваю пазіцыю і шукае незалежных экспертаў, а камунальнікі раяць жыхарам сачыць за камунікацыямі і даведацца, што каму належыць, каб мікрашчыліна не зрабіла дзірку ў сямейным бюджэце. Юлія Устінова, Олег Чарняк, Александр Прыстаўка. Навіны, Віцебск. Чэмпіянат Беларусі па футболе стартаваў, а напярэдадні адкрыцця сезону традыцыйную сустрэчу з балельшчыкамі правялі ігракі і трэнерскі штаб футбольнага клуба «Віцебск». У размове прынялі ўдзел міліцыянеры, удзельнікі фанацкага руху і кіраўніцтва горада. Па якіх правілах сёлета пойдзе гульня на стадыёне віцебскага ЦСКА, даведаўся наш корэспандэнт Сергей Мисурагин. Гатоўнасць каманды да чэмпіянату, паводзіны фанацкага сектару, арганізацыя бяспекі падчас правядзення футбольных паядынкаў. Гэтыя тэмы былі і застаюцца галоўнымі напярэдадні адкрыцця чэмпіянату, і першымі пытанні бяспекі на стадыёне узнялі работнікі спартыўнай арэны. Витебский центральный спортивный комплекс оснащен системой видеонаблюдения, что помогает нам отслеживать ситуацию, четко реагирует на все возможные моменты. Што да балельшчыкаў, то іх цікавіла арганізацыя на стадыёне фаер-шоу, продаж піва падчас афіцыйных футбольных сустрэч, працэдура дагляду на спартыўнай арэне. Сёлета фанацкі сектар настроены актыўна падтрымліваць каманду, выкарыстоўваючы разнастайныя спосабы і прыстасаванні. Подготовка ведется и у нас не меньше, чем у команды. Готовится представление, будет много нового. Из нововведений хотим более плотно в этом году поработать с клубом в плане культуры боления и, наверное, привлечения молодежи больше. Традыцыйна падчас сустрэчы правы і абавязкі балельшчыкам тлумачаць прадстаўнікі праваахоўных органаў. Але на гэты раз аб правілах паводзін на стадыёнах пачулі толькі удзельнікі сустрэчы. У міліцыянераў, чаго дагэтуль ніколі не здаралася, не знайшлося часу і жадання, каб даць інтэрв'ю журналістам. І, адпаведна, праінфарміраваць шматлікую аўдыторыю балельшчыкаў Віцебскай вобласці аб тым, што можна і чаго нельга рабіць на стадыёнах. Дарэчы, лідары фанацкага руху таксама не атрымалі канкрэтнага адказу наконт выкарыстання піратэхнікі. Гэта патрабуе дадатковых кансультацый і дамоўленасцяў. Адным словам, перагаворны працэс паміж балельшчыкамі і міліцыянерамі яшчэ наперадзе. Галоўнае, каб ён не зайшоў у тупік, а прынятыя рашэнні змаглі прыцягнуць дадатковых балельшчыкаў на стадыёны. Першы хатні паядынак ФК «Віцебск» правядзе ў суботу 8 красавіка супраць Магілёўскага Дняпра. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» будзе ў прамым эфіры трансліраваць усе дамашнія сустрэчы каманды абласнога цэнтра. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг. Навіны, Витебск. Спартыўная афіша наступных 7 дзён насычана шматлікімі стартамі. Галоўнай стравай, безумоўна, стане футбол. Але і прыхільнікам іншых відаў спорту не давядзецца сумаваць. Пра гэта і раскажа мой калега Сергей Мисурагин. Прывітанне, Вольга. Акрамя футбольных паядынкаў, балельшчыкаў чакаюць сустрэчы баскетбалістаў, супрацьстаянні ватэрпалістаў і баксёрскія паядынкі. Атлеты разыграюць медалі 2 чэмпіянатаў першынства Беларусі і алімпійскіх дзён нашай краіны. У суботу свята футбола прыйдзе ў Віцебск. Каманда абласнога цэнтра правядзе першы дамашні паядынак у сезоне. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» будзе трансліраваць яго ў прамым эфіры. Наступае пара нокаут-раунда і ў баскетбольным розыгрышы. Віцебскі «Рубон» паспрабуе абыграць «Цмокі Мінск-2». А тым часам у Оршы будзе ладзіцца чэмпіянат Беларусі па боксе, дзе мы даўно не перамагалі, але аб усім па парадку. У суботу 8 красавіка ў рамках 27-га чэмпіянату Беларусі футбольны клуб «Віцебск» правядзе першы дамашні паядынак у сёлетнім розыгрышы. Сапернікам віцеблян будзе новабранец вышэйшай лігі Магілёўскі Днепр. Паралельна ў спорткомплексе віцебскага ЦСКА пройдуць матчы 1/4 плэй-офф чэмпіянату краіны па баскетболе. 7 і 8 кастрычніка віцебскі «Рубон» правядзе 2 паядынкі супраць сталічных «Цмокаў». Нагадаю, што на гэтым этапе барацьба ідзе да 2 перамог. Калі паядынкі не выявіць мацнейшага, трэцяя сустрэча
адбудзецца 15 красавіка ў Мінску. Тым часам на працягу ўсяго тыдня Орша стане месцам правядзення чэмпіянату Беларусі па боксе. Віцебская вобласць на ім будзе прадстаўлена поўнай камандай ва ўсіх вагавых катэгорыях. Доўгі час у нашых землякоў не атрымліваецца выйграць залатыя медалі. Яны спыняюцца ў адным кроку ад запаветнага п'едэстала. Будзем спадзявацца, што на гэты раз сумная традыцыя будзе парушана. Таксама дзвюма поўнымі камандамі нашы землякі будуць прадстаўлены на чэмпіянаце краіны па плаванні, які прыме Брэст. Тут перспектыву нашых землякоў куды відавочнейшая. Неаднаразова мясцовыя плыўцы станавіліся пераможцамі на асобных дыстанцыях. Спецыялісты спадзяюцца, што і на гэты раз іх падапечныя ўмяшаюцца ў спрэчку за медалі. Яшчэ адзін рэспубліканскі старт напрыканцы тыдня пройдзе ў Стайках. Тут будуць ладзіцца алімпійскія дні моладзі па вольнай барацьбе, а ў Віцебску тым часам разыграюць першынство горада прадстаўнікі грэка-рымскага стылю. Сергей Мсурагін, навіны Віцебск. Вольга, а ці ведаеш ты, якое яшчэ свята, акрамя пачатку футбольнага чэмпіянату, адзначаюць у першыя дні красавіка? Зразумела, гэта дзень птушак, і да яго грунтоўна падрыхтавалася маладое пакаленне віцяблян. Майстар-клас па вырабе штучных гняздоўяў правялі ў Віцебскім абласным цэнтры творчасці дзяцей і моладзі. Да сусветнага дня птушак дзеці навучыліся майстраваць некалькі відаў церамкоў для крылатых. 1 красавіка каля 2000 новых кватэр у паўночным рэгіёне атрымалі тыя, хто прылятае з выраю і прыносіць вясну. На птушынае наваселле завітала Юлія Устінова. Птушкі жывуць у дуплянках. Дуплянкі – гэта такія дрэвы, у якіх дупло ёсць звычайнае такое, і адтулінка небольшая, куды птушачка залетае, потым робіць сабе там гняздо. Мы зробім з вами невялічкі дах. Пад дахам пад гэтым будзе жыць птушачка. Тут зробім яшчэ для яе насесцік такі, сучка. У імправізаванай майстэрні сумаваць не прыходзіцца. Пад кіраўніцтвам майстра па мастацкай апрацоўцы дрэва хлопцы спрытна кіруюць нажоўкай і малатком. Міхаіл Зянько віртуозна валодае і бензапілой, і беларускай мовай, і што асабліва каштоўна, умее зацікавіць сваім захапленнем. Ён не толькі вучыць майстраваць, а і далучае да непасрэднага ўдзелу ў захаванні навакольнага асяроддзя, выхоўвае любоў да роднай зямлі. Майстар-клас такі, каб дзеці далучаліся да прыроды, да нашых птушак, ведалі іх, шанавалі, дапамагалі ім размеркавацца недзе на жыллё. І калі дзеці ўбачылі, як гэта зроблена з дрэва, са звычайнага, ім вельмі так цікава, бо праблема ўласнай жилплошчы для крылатых не менш актуальная, чым для людзей. Робячы гняздоўі, мы дапамагаем птушкам заставацца ў горадзе і радаваць нас сваёй прысутнасцю. Привлекается внимание детей не только к изготовлению скворечников, как классического предмета искусственных гнездовий для птиц, а еще привлечение внимания к мелким гнездовьям. Это для синиц, для горехвосток, да, для мухоловок различных. Потому что эти птицы для биоразнообразия нашего, в том числе города, они очень важны. Но из-за того, что дуплистых деревьев, которых они в природе гнездятся. Их в городе очень мало, то есть санитарные рубки, они проводятся, и эти птицы, они уходят из городов. Дзеці праявілі фантазію і зрабілі мноства яркіх домікаў для птушак розных памераў. Дарэчы, толькі ў Віцебску налічваецца 80 відаў птушак. Крылатыя аддаюць перавагу натуральному жыллю. Лепшы матэрыял для гнездзішчаў – дрэва. Сегодня мы готовились ко дню птиц. 1 апреля прилетают многие птицы, мы готовили скворечники. Мы любим помогать птицам, потому что птицы охраняют нас, защищают леса от вредных насекомых. Мы для них специально старались. Кто-то что-то узнает о птицах новое, кто-то, может, впервые вообще увидит, как это делается, тем более, что видов гнездовий много. Значит, изготавливали мы и гоголятники, и совятники, и синичники, и скворечники. Поэтому здесь главное, чтобы у ребят было за вот эти вот мастер-классы возникло чувство бережного отношения к природе. На майстар-класе хлопчыкі і дзяўчынкі даведаліся, як могуць дапамагчы ў вырашэнні жаўруковых праблем. Жаўрук-смяцюх – від, колькасць якога ў нашай краіне змяншаецца. Арнітолагі назвалі яго птушкай года. А 1 красавіка ў дзень птушак каля 2000 новых кватэр у паўночным рэгіёне атрымаюць тых, хто прылятае з выраю і прыносіць вясну. Юлія Устінова, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Убачымся на наступным тыдні на тэлеканале «Віцебск». Усяго вам добрага, да сустрэчы.